гости. Сегодня мы начинаем первое видео в рубрике «Как я пришел к церкви». Сегодня у нас в гостях Михась Дайняк, прихожанин Белорусской греко-католической церкви. Вітаю. Так, витаем. Одна особенность, это видео будет на белорусском языке, потому что Михась белорусскомовный, и я сделаю потом субтитры. Ну что, слава Ісусу Христу! Слава навіки, вітаю. Михась, можеш розповідати у рамках нашої рубриці, як ти прийшов до церкви? Ну, спочатку ліпше було б окреслити, як починався твій путь, як про твою сім'ю може бути, там, ті вони католики, ті вони там святянства прийшли, ті ще щось, віруючи, не віруючи, як воно у тебе усе починалося з самого початку. Розповідай, будь ласка, трошки про це. Ну, про мой шлях до церкви. Мои бацькі, яны былі ахрышчаны ў праваслаўнай царкве. Таксама мяне хрысцілі ў праваслаўнай царкве тут у Мінску. Хрысцілі ў царкве Святого Духа, Сабору Святого Духа. Дарэчы, гэтая царква раней была касцёлам. Так, добра. Святого Духа. Ну, і пахрысцілі мяне. Ну, і, в прынцыпе, наша сям'я не была практыкуючымі вернікамі праваслаўнымі. Ну, просто ведали, что мы все охрещенные, мы православные, и час от часу приходили просто на святы у церкву, на Пасху, в основном на Пасху, можно на Рождество, может быть, колисти там мимо проходили коля церкви, там могли зайти, и все. Больше ничего не было. Я был охрещенный, мне еще не было нават и полового года, вельми давно это было. И вот так все мое такое жыццё до 14 год я свою веру ніяк не визнавав, ніяк не практикував, але ведав, що просто православний. Час часу, коли заходив у храм, я відчував, що вельми добру атмосферу, православний храм, співи вельми пригожі. На мене це робило враження, вельми моцне. Ну ось, час часу так просто протягувалося довгий час, ну і нічого особливо не змінялося. Так, это до 14 годов было? До 14 годов. Просто ведал, что Бог есть церква, есть католики православные. Ну и, в принципе, мне больше питання ніяких не возникало. Ну, добре, що таке є. З 14 годов цікаво, що потім відбулося. Після 14 годов просто такий узрост, який, не все розумієш на самій справі. Так. Шмат у кого це складаний узрост. У мене так само. І так сталося, що в 14 год нас с братом молодшим мама отдала у недельную школу, але при костеле, при римокатолической парафии, червоного костела. Так сталося. А як так відбулося? Это пошло с такой подеей, что у мамы сяброўка, она хрестила своего сына у костеле. Они сами римокатолики. И моя мама была свідком этого хресту детенка своей сяброўки. Мама была хрестной, отбывся хрост, и мама зацікавилася. Ну а что, коли детям, мне и моему брату молодшему, дать такое религийное выхование? Мама моя памятала, что у моим роде, напевно, было больше католиков, чем православных. Бо мой дядуля, хутчэй за все, был римокатоликом, але документы не заховаліся, і по гэтай прычыне мы не можем гэтага пацвердзіць. Там был складаны такі час быў, перадваенны. Ну і гэта назваць, можа быць, такая генетычная памяць мамы. Мама так захацела такое пачуцце было, што жаданне даць нас у нядзельную школу пры касцёле. А чому не розглядували питання, варіант з фатіанським приходом? Ну, як фатіанським приходом? Фатіанський церковний, недільною церквою. З фатіанської недільної школи, не маю на увазі. Ну, напевно, більше сподобалося менавіта костюл мамі. Таким чином, вони не моцно ставилися до того, як бути православними там. Так, ось коли ти маєш на увазі заховати традицію, то не моцно ставилися. Просто видали, що ми православні, ми християни. Ну і ось так. То бок не було ніякої там ворожості, ніякої такої вельми моцної мяжі. Ведали, що католики православні, там не треба сваритися поміж собою. Ну ось, але все ж таки костюл. Все ж таки у костюлі.
І як потім з 14 гадоў ти... З 14 гадоў я пачаў хадзіць у нядзельную школу, 2 гады прахадзіў. Ну, мне цікава было, я так захвоціўся, ведаў, што гэта добра. Я так, мне было цікава вывучаць Бога, Біблію, быць на нядзельных літургіях, на імшах, хоць, можа быць, спярша я не на кожнай з іх быў. Ну, пасля, праз 2 гады, в 16 год, я, як і трэба у каталіцкай царкве, удзельнічаў у споведзі, у меня была першая споведь і першая камунія. Так. У 16 год. Пасля гэтага я ўжо свядома стараўся хадзіць кожную нядзелю у касцёл на імшу. Ну і вось так працягвалася шмат год. Вядома, маё духоўнае ўзрастанне працягвалася, я сталеў, узнікалі нейкія пытанні, заходзіў у адказы, чытаў Святое Пісанне, некаторымі кнігамі цікавіўся, з людзьмі сустракаўся. І бацькі добра вельмі да гэтага ставіліся. Конечно, конечно. І як у іх сам, яны сталі каталікамі? Так, вось гэты час, 14 год, атрымліваецца, што не толькі мы з братам маім, яго зваць Павел, Паша, мы хадзілі, не мы з ім хадзілі ў нядзельную школу, але таксама і мама. А тата? Ну, з татам не жывем, таму... Зразумела, добра. І маці, яна таксама стала грыма-каталічкай ўжо? Так, вось пачалі практыкаваць усе разам. А яе бацькі, яны... Ты казаў пра дзядулю. Так, гэта яе тата. Грыма-каталічка. В прынцыпе, калі закрануць тэму такую, як там з кананічным правам, то, калі дзядуля мой каталік, то моя мама таксама каталік. Бо яго бацька, ён быў, хаця ён таксама. Гэта ўжо невядома, гэта вельмі даўнішняя гісторыя, няма звесткаў, вельмі шмат дадзеных загінула. Ну, все роўно, яна наша грыма-каталічка, а ты ўжо у нас грэка-каталік, але вось гэта... З 16 гадоў ты вось прыняў першую споведь. З 16 гадоў прыняў першую споведь, уся, моя мама, я і мой брат хадзілі да касцёла па нядзелях. Ну і вось так сталі практыкуючымі рыма-католікамі. Просто хадзілі ў лацінскі абрад. Рыма-каталікамі не былі. Ну, ты не быў? Ну так, але я быў цалкам упэўнены, што рыма-каталік і каталік, ўсё добра. Ты сам так думаў. Так, і гэта працягвалася, калі ласка, прабач, колькі тебе гадоў зараз? Зараз мне амаль 30. Так. Але ў грэка-каталіцкай царкве я, прыблізна 3 гады, можа, крыху больш. Гэта як здарылася? За гэты час, увесь час я практыкаваў сваю хрысціянскую веру як рыма-каталік. Недзе праз 2 гады пасля таго, як я удзельнічаў у першай камуніі, прымаў першую камунію, 18 гадоў, я пазнаёміўся з владыкай Сергеем, архімандрытам Гарікам, Сергеем Гарікам. Я з ім час ад часу бачыўся, дарэчы, я з ім пазнаёміўся у чырвоным касцёле. Там недзе там перад літургіяй. Я так сама. Мне ўразіла вельмі гэтае знаёмства. Ну і я быў з владыкай Сергеем на сувязі, можа там раз на 2-3 месяцы бачыўся. Владыка Сергей мне часам удзяляў сакрамент споведзі. І вось так працягвалася шмат год, ледзьве там не до 2016 года. В прынцыпе, в маім жыцці гэта 8 год так працягвалася, што я ведаў, што грэка-каталікі ёсць, падтрымліваў такую рэдкую сувязь з владыкай Сергеем, але практыкаваў сваю веру як рыма-каталік. І вось што такое адбылося, што ты вырашыў усё ж такі перайсці? Гэта цікава. Я згадваю, што я пачуў аб'яву аб рэкалекцыях, што будуць грэка-каталіцкія рэкалекцыі. Хто праводзіў? У 16 годзе. Праводзіў іх айцец Алексей, здаецца, яго завуць, айцец Андрэя Бламейка з матушкай Святланай. Гэтыя лекцыі былі ў Братанчах. Ну і владыка Сергей мне сказаў, што будуць такія рэкалекцыі. Я зацікавіўся. З'ездзіў на рэкалекцыі, мне вельмі спадабаліся, уразілі. Я быў у сяроддзі моладзі, у асноўным грэка-каталіцкай. З'явілася шмат знаёмых, з кімсьці, з новым чалавекам пазнаёміўся, з кімсьці сваё знаёмства паглыбіў. Вось.
пасля я удзельнічаў, даведаўся, што ў грэка-каталіцкай царкве ёсць такі рух для мужчын, фармацыйны, малітоўны. Час ад часу мы Ты збіраліся. даведаўся до владыкі ці хтосьці сказаў з прыхажан? Я даведаўся так, найперш ад владыкі Сергія. Пасля была, быў вядучы нашых сустрэч Александр. Іншыя айцы нават прыязджалі, айцец Кірыл, напрыклад, з Петербурга, нашай мужчынскай сустрэчы. І гэта не так супала з маімі такімі ўнутранымі пытаннямі. Я разважаў сваю мужчынскасць, мне хацелася быць такім асяроддзе, дзе можна мужчынскасці паразважаць. І гэта таксама, акрамя гэтай рэкалекцыі, пасля рэкалекцыі мужчынскай сустрэчы спрыялі таму, што я знаёмуся з людзьмі. Я часцей пачаў быць на літургіях візантыйскіх, каталіцкіх. Мне гэта сталося цікава, так час ад часу я яшчэ паспрыяла таму, што я значна больш стаў хадзіць да грэка-каталікоў, маліцца ў грэка-каталіцкія уніяцкія цэрквы. Тое, што я пазнаёміўся з дзяўчынай. Сябравалі блізка, і таму, так, яшчэ часцей мне хацелася і бачыць, і вывучаць больш традыцыю ўсходнюю. Гэта было... Колькі тебе гадоў было? 27. Так, 3 гады таму атрымоўваецца, калі падлічыць. Я даведаўся пра візантыйскую традыцыю, пра яе структуру, што некаторыя сімвалы азначаюць праз мужчынскія сустрэчы, а таксама нешта мне распавядала дзяўчына. Таксама такое заахвочванне, оно было сумеснае. І так крок за кроком ты ўсё ж такі пачаў хадзіць толькі сюды? Так, спярша было так, як кажа владыка Сергій, падвойнае грамадзянства. Я мог там одну нядзелю туды схадзіць, у рымска-каталіцкую парафію на імшу, пасля наступную нядзелю у грэка-каталіцкую парафію на літургію. Вось так. Но пасля ўсё ж такі за гэтыя гады, за год, можа быць, я цалкам уже стаў практыкаваць сваю хрысціянскую веру як грэка-каталік. Там і пасты візантыйскія і так далей, так? Пасты, так. Пра пост это асобная тэма, напэўна, проста як календар грэка-каталіцкі і візантыйскі. Не скажу, можа, што так шмат пасціў, але, дарэчы, перад посту ў нашых мужчынскіх сустрэчах ён таксама быў асаблівы. Мне таксама было цікава. То бок мы на пост з мужчынамі дамаўляліся. Там некі бралі пастанову, сабе рабілі адно таму справаздачы штодзённыя. І зноў жа, мая заангажаванасць у такім грэка-каталіцкім асяроддзі таксама спрыяла. А як вось, што з твоей дзяўчынай стала? Ўсё добра. У нас такія, вельмі блізкія адносіны не сталі доўга, рассталіся. Але зараз сябры? Так, але ў царкве я застаўся. Гэта добра, гэта вельмі добра. Калі людзі сыходзяць, а вось розныя шляхі. Бацькі вось цікава, яны сталі грэка-каталікамі? Не маглі стаць грэка-каталікамі, я маю на ўвазе, вось маці, яна ўсё ж такі ходзіць у рыма-каталіцкі храм, так? Так, моя мама ходзіць больш выключна на рыма-каталіцкую парафію. Я лічу, што гэта правільна. А як ты лічыш? А вось тое, што твоя маці ходзіць у рыма-каталіцкую царкву, яно тебе не напружвае? Там хочацца к тебе, каб яна хадзіла ў грэка-каталіцкую царкву ці захавалася ў сваім абраце? Я лічу, што як маёй матулі бліжэй. Што і бліжэй па форме малітвы, да чаго яна прызвычаілася. Рыма-каталіцкая парафія добра, выдатна, яна наадварот рада, што мала ходзіць. Я запрашаў некалькі разоў прыйсці на літургію, на візантыйскую, туды, куды я хожу. Мама не адмовілася, можа быць, калісьці наступным разам яна і прыйдзе. Таму няма пытанняў. Вольны выбор. Я в одной парафії, матуля ў іншай. Так. Я згоден з справою, более шука. Напевно, може бути, у нас у Білорусі така ситуація, вона в якимось сенсі унікальна, то, що у нас часто змешаны католики и православные, они все разом, мяжа вельмі так, паміж імі, може бути часам вельмі размытая, а яшчэ і грэк-католики, галоўна быць у царкве, і каталіцкая царква, гэта каталіцкая царква, і вельмі добра.
Ну так. Гэта вельмі прыгожа, што у нас такая царква з усімі гэтымі абрадамі у рамках адной царквы, вось такія традыцыі Так, розныя. так, я ще об этом вельми так інтенсивно думав в Червоному костьолі. Там же наверсі відбуваються інші, ну, римо-католицькі, і греко-католицькі служби так само, по святах, там на Пасху і на Рождество. Ну, я прислуговував міністрантом, ну, у римо-католицькій, подчас римо-католицької іншої. А після, там, шмат год після того, як прислуговував міністрантом римо-католицьким, я там стою по номерам греко-католицьким прислуговував. Ось об этом розважав так само, що Мне класно саме було. спознавати багаття і того, і другого обраду. Ну, вельми так аж на мене вельми кранало. Я ось так, ну, подумав, поаналізував, цікаво трималося, що, ну, тепер я у одній церкві, у греко-католицькій, і то, що ось я вельми давно в дитинстві був хрещений у церкві, яка раніше була костьолом, ну, уже такий кришку свідчиться неким таким з'єднанням, тому що, ну, і то, і другое одразу. А після, коли вже я практикував віру ще як римо-католик, все одно по переконаннях я був уніат, ну, прихильник все ж таки єдиної церкви, бо по ділу це, ну, не до кінця їх розумію, але для мене ось греко-католицька церква на наших землях, уніатська церква, це як в неким сенсі праця над помилками, над розділами. Ну, навертання, так. Як навертання. Як навертання, як уз'єднання знову. Тому першим я ще практикував віру як греко-католик, коли ще був римо-католик, то по переконаннях все одно я був уніат. Спасибо за внимание, дорогие братья и сестры во Христе. У нас в гостях был Михась Дайняк, прихожанин Белорусской греко-католической церкви. Великий тебе дякую, Михась, за розмову. Усё, до зустрічі. До зустрічі.